Сэрцы імкненні, хвала, хвала, хвала. У кожным сэрцы імкненні, хвала, хвала, хвала. Спявай, зямля і неба, Госпаду хасанна, утаенаму хлебе, хвала, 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 утаенаму хлебе, хвала, хвала, хвала. Хорошо. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святога. Амэн. Кроў Хрыста, новага і вечнага запавету, выбаў нас. Молімся за каталіцкі Касцёл, за духавенства, праз якое здзяйсняюцца сакраменты і адбываецца цэлебрацыя Эўхарыстыі, за кансакраваных асобаў, а таксама аб новых святарскіх і законных пакліканнях. Сёння ў нас таямніцы святла. О спрадвечнае святло, што прыходзіш на гэту зямлю, прасвятляй наш розум і ўмацоўвай нашу волю, каб мы не стаміліся ў хвіліны цяжкіх выпрабаванняў. Няхай Тваё святло рассее усялякі цень сумнення, няхай Твая ўсемагутнасць дзейнічае праз нас. Давяраем Табе, о святло нестворанае. Таямніца першая. А не, веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр, пахаваны. На трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Умацнення ў нас жывай вяры, надзеі і міласці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая. Таямніца святла першая. Хрост Езуса ў Іардане. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу, Таямніца святла другая. Езус аб'яўляе сябе на вяселлі ў Кане. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба І дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца трэцяя: абвяшчэнне Валадарства Божага і заклік да навяртання. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам правіны нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба, І дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца чацвёртая: перамяненне Езуса на гары Табор. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца пятая — устанаўленне Эўхарыстыі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба І дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Тваёй абароне. Аддаёмся, Святая Багародзіца. У нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды вызваляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Літанія да найдарожшай Крыві Пана нашага Езуса Хрыста. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа. Сыне Адкупіцель свету Божа. Духу Святы Божа. Святая Тройца Адзіны Божа. Кроў Хрыста, адзінароднага Сына Айца Спрадвечнага. Кроў Хрыста, уцелаўлёнага Слова Божага, кроў Хрыста новага і вечнага запавету, кроў Хрыста, якая сплывала на зямлю пры кананні ў садзе аліўным, кроў Хрыста, якая сцякала пры бичаванні, кроў Хрыста, якая сачылася з-пад цярнёвай кароны, кроў Хрыста, на крыжы пралітая, кроў Хрыста, расплата за нашае збавенне, кроў Хрыста, без якой няма прабачэння, кроў Хрыста, якая ў Эўхарыстыі поіць і ачышчае душы, кроў Хрыста, крыніца міласэрнасці, кроў Хрыста, якая перамагае злых духаў, кроў Хрыста, мужнасць мучанікаў, кроў Хрыста, моц веравызнаўцаў, кроў Хрыста, крыніца чыстасці паннаў, кроў Хрыста, падтрымка ў небяспецы, кроў Хрыста, прахалода працуючых, кроў Хрыста, суцяшэнне смуткуючых, кроў Хрыста, надзея ў пакаянні, кроў Хрыста, палёгка паміраючых, кроў Хрыста, супакой і радасць сэрцаў нашых, кроў Хрыста, задатак вечнага жыцця, кроў Хрыста, збавенне душаў чысцовых, кроў Хрыста, усялякай хвалы і пашаны найдастойнейшая. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адкупіў ты нас, Пане, крывёю сваёю, нас валадарствам Бога нашага. Молімся, усемагутны вечны Божа, Ты адзінароднага Сына Свайго усынавіў адкупіцелем свету і праз кроў ягоную даў магчымасць вымаліць прабачэнне. Дай нам, просім, годна ушаноўваць ахвяру нашага збаўлення і праз яе мець абарону ад зла часовага на зямлі, каб радавацца вечным шчасцем у небе праз Хрыста, Пана нашага. Молімся. Божа, Ты ў Найсвяцейшым Сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі, просім Цябе. Дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы ўсе адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Пан з вамі. Сёння святы Касцёл каталіцкі успамінае святога Яна Капістрана, святара. Молімся ў інтэнцыі, і хто прасіў памаліцца пра заступніцтва святога Арханёла Міхала, просім для іх патрэбных ласк, міласэрдзя Божага, і каб Бог Усемагутны выслухаў іх просьбы. Перапросім Бога за нашы грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму прашу найсвяцейшую заўсёды. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молімся. Міласэрны Божа, Ты паклікаў святога Яна Капістрана, каб ён умацаваў верны люд у час выпрабаванняў, просім Цябе, вазьмі нас пад сваю апеку і захавай Твой Касцёл у трывалым спакою. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Сядайце. Чытанне другога паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, любоў Хрыста ахапіла нас, якія думаюць, што калі адзін памёр за ўсіх, то ўсе памерлі. А Езус памёр за ўсіх, каб тыя, хто жыве, ужо не дзеля сябе жылі, а дзеля памерлага за іх і ўваскрослага. Таму адгэтуль мы нікога не ведаем паводле цела. Калі ж і ведалі Хрыста паводле цела, то сёння ўжо не ведаем. Таму калі хто ў Хрысце, той новае стварэнне. Даўняе мінула, вось сталася новае. А ўсё ад Бога, які праз Езуса Хрыста паяднаў нас з сабою і даў нам слова паяднання, таму што Бог у Хрысце паяднаў з сабою свет, не зважаючы на грахі людзей і даючы нам слова паяднання. Таму ад імя Хрыста мы з'яўляемся пасланцамі як бы самога Бога, які заклікае праз нас. Ад імя Хрыста просім, паяднайцеся з Богам. Гэта Слова Божае. Ты, Пане, частка спадчыны маёй. Ты, Пане, частка спадчыны маёй. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Сказаў я Пану: Ты мой Пан. Пан, частка спадчыны маёй і келіха майго, Ён лёс мой трымае. Ты, Пане, частка спадчыны маёй. Благаслаўлю Пана, які дае мне параду, бо і ноччу вучыць мяне маё сэрца. Пана я маю заўсёды перад вачыма, Ён праваруч мяне, і я не пахіснуся. Ты, Пане, частка спадчыны маёй. Ты дарогу жыцця мне пакажаш, паўната радасці перад Табою, вечнае шчасце праваруч Цябе. Ты, Пане, частка спадчыны маёй. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я святло свету, кажа Пан. Хто ідзе за мною, будзе мець святло жыцця. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. У той час, калі Езус і яго вучні былі ў дарозе, хтосьці сказаў яму: «Я пайду за табою, куды б ты ні пайшоў». Езус сказаў яму: «Лісы маюць норы, і птушкі нябесныя гнёзды, а Сын Чалавечы не мае дзе схіліць галаву». А другому сказаў: «Ідзі за мною». Той адказаў: «Пане, дазволь мне спачатку пайсці пахаваць бацьку майго». Але Езус сказаў яму: «Пакінь мёртвым хаваць сваіх мёртвых, а ты ідзі абвяшчай валадарства Божае». Яшчэ іншы сказаў: «Я пайду за табою, Пане, але спачатку дазволь мне развітацца з хатнімі маімі». Езус жа сказаў яму: «Ніводзін, хто паклаў руку сваю на плуг і не азіраецца назад, не надаецца да валадарства Божага». Гэта слова Пана. Хвала. Сядзьце на хвілінку. Святы Ян Капістран нарадзіўся ў 1386 годзе ў Капістрана, рэгіён Абруцца, Італія. Атрымаў юрыдычную адукацыю ў Перуджы і пэўны час быў там суддзёю. Уступіўшы ў ордэн меншых братоў і стаўшы прэзбітарам, вёў апостальскую працу ва ўсёй Еўропе дзеля ўмацавання хрысціянскіх звычаяў, змагаючыся з ерасямі. Заклікаў да з'яднання сілаў у барацьбе з туркамі. Памёр недалёка ад Уйлака, сучасны Ілок, у 1456 годзе. Напэўна, бачым жыццё чалавека, які меў, ну, з пункту бачання свецкага чалавека на пачатку жыццё даволі добрае, бо атрымаў юрыдычную адукацыю, гэта, як мы бачым, 3000, это 1400, пачатак 15 стагоддзя, калі ён жыў. Таксама меў быць у гэтым свеце, для гэтага свету чалавекам, які мог бы не толькі атрымаўшы добрую адукацыю, але мог бы вырашаць усе пытанні, звязаныя з жыццём, звязаныя з штодзённасцю. Але бачым той заклік Езуса Хрыста, на які адказаў катэгарычна: ісці, ідзі за мною. Як сёння Хрыстос нагадвае тым, хто хоча ісці за ім, так, адзін годны ісці за ім. Нават калі людзі гавораць: «Ну я яшчэ вот застануся, каб вось сказаць да пабачэння, дай мне вось тут такую магчымасць, але я пайду за табою». Але бачым, што у чым пакліканне, якое кажа Езус пра пакліканне, гэта не толькі адносіцца, дарагія, да святароў, гэта для нашага хрысціянскага паклікання, нашых адносін з Езусам Хрыстом, што адносіны павінны быць абсалютныя з ім. Мы павінны не то, што так як бы катэгарычна, вот Езус паклікаў нас ісці, і мы павінны ведаць, што гэты шлях сапраўды добры, і на гэтым шляху ісці і, як кажуць, рабіць згодна з Божай воляй. Напэўна, благаслаўленне будзе, Хрыстос пра гэта гаворыць, што і будзе благаслаўленне ў гэтым свеце, але будзе таксама благаслаўленне і ў будучым свеце. То есть не гаворыцца, што так, вось вы калісьці атрымаеце благаслаўленне, але заўсёды мы памятаем у веры ў Бога, у нас ёсць благаслаўленне сёння і зараз. То есть Бог гэта цяперашні час. Бог ніколі не прошлы, Бог ніколі не будучыня. А Бог гэта цяперашні час, зараз, якой жывём. Мы творым нашу, мы каемся за прошласць і творым нашу будучыню сёння і цяпер. Поэтому няхай Хрыстос Пан дасць нам радасць благаслаўлення і радасць таксама жыцця у Богу, радасць служэння Езусу Хрысту. Нават у справах найменшых, ну, не так, не настолькі важныя, як бы нам хацелася, нават простыя справы. Няхай Пан Бог нам благаслаўляе. Амен. Праз заступніцтва святога Яна Капістрана, прэзбітэра, скіруем да Божага трона нашыя просьбы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб яны ўмелі ахвяраваць сваё жыццё служэнню Хрысту і Яго Касцёлу. Цябе просім. Молімся за святога Айца, біскупаў і прэзбітэраў, каб Божае Слова, якое яны прапаведуюць, прынесла плён навяртання і святасці. Цябе просім. Я хачу памаліцца ў інтэнцыях, якія мяне прасілі, пра заступніцтва святога Міхала Арханёла. Просім здароўя для Анастасіі, Уладзіміра, Ірыны, доўгія гады жыцця. За Міхаіла, мужа, здароўя, за Міхаіла, унука, здароўя, успеху ў вучобе, быць паслушным. Просім пра заступніцтва святога Арханёла Міхала, здароўя для больной сястры Людмілы. Няхай Бог сцеражэ яе. Просім таксама каб святы Міхал узяў усіх людзей пад сваю апеку, каб бараніў іх ад злога духа. Просім здароўя для дачкі Наталлі, унучкі Роберта, унука Роберта, мамы Ірыны, для сябе і Ліліі. Молімся: святы Міхале Арханёл, прашу Цябе, захавай мяне і маю сям'ю ад злых духаў, спакусаў. Дзякую Табе за атрыманыя ласкі. Заўсёды будзь і ахраняй і берагі мяне і маю сям'ю. Просім таксама і молім святога Арханёла Міхала, каб упрасіў ласкі у Пана Бога, благаславіў благаславенства, помаці, моцнага здароўя на доўгія гады для сям'і Мавіі, для сястры Мавіі Стасевіч. Святы Міхале Арханёле, упрась Пана Бога вылечыць майго сына Генадзія ад водкі, адгані ад яго злога духа, дапамажы яму знайсці дарогу добрага Бога, абарані і памілуй Генадзія. Амен. Цябе просім, выслухай. Просім таксама за Юрыя, за Сашу і за ўсіх, каго просяць памаліцца. Святога Міхала Арханёла, дапамажы Уладзіславу адвярнуцца ад алкаголю, а сям'і дай сілы і цярпенне. Святы Арханёле Міхале, маліся за нас, за Анну Тункевіч, за сям'ю, за памерлых, няхай Бог дасць ім вечны супакой, за хворую Мечыславу Гунефу, прашу здароўя для Пажэлка Елізаветы і Валяватай Людмілы, Цябе просім. Молімся таксама і просім за памерлых Івашка, Алу, Антаховіч, Софію, Івана, Пятра, за Галецкага Сяргея, Бураю Екацярыну. Цябе просім. Як заўсёды малюся аб супакою ў свеце, прашу святла духа для іх, няхай святы Ян Капістран дапаможа пераадолець цяжкасці тым людзям, якія змагаюцца за спыненне войнаў. Малюся і прашу таксама Найсвяцейшае Сэрца нашага Збаўцы атуліць сваёй апекаю несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных людзей, невылечальна хворых, дай ім суцяшэнне, дай ім здароўе, Цябе просім. І малюся за ўсіх нашых ахвярадаўцаў, за ўсе нашыя справы, за ўсіх, хто працуе пры касцёле, за ўсё, што мы робім, Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб мы прыходзілі на святую імшу, паяднаныя з нашымі бліжнімі, Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы, якія мы ўзносім да Цябе праз заступніцтва святога Яна Капістрана, прэзбітэра. І навучы нас уласным жыццём прапаведаваць Тваю хвалу праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Сядайце. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Усемагутны Божа, глянь ласкава на дары, якія мы Табе прыносім, аддаючы пашану святому Яну. Учыні, каб мы ў жыцці наследавалі крыжовую ахвяру Твайго Сына, якая здзяйсняецца ў Найсвяцейшым Сакраменце праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Мы з радасцю аддаем пашану святому Яну Капістрану, якога Ты даў як адданага пастыра для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас навучаеш, а праз яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы: Святы. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш, асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсці і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, святым Казімірам, святым Янам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры, любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім, папам нашым, Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам, Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амен. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: «Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табою і з духам тваім. Гэта паяднанне Цела і Крыві Пана нашага Езуса Хрыста няхай дапаможа нам, прымаючым яго, дасягнуць жыцця вечнага. Баранку Божы, які Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста няхай захавае мяне на жыццё вечнае. Амэн. Пан кажа: «Я буду пасвіць авечак маіх і сам буду укладваць іх на адпачынак». Молімся. Пане, моцай гэтага сакраманту умацуй нас у сапраўднай веры, дзеля якой нястомна працаваў і ахвяраў усё жыццё святы Ян, каб мы заўсёды ў словах і ўчынках яе вызнавалі. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, беражы. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Пабіянне наш цудатворны.